Хвала Єсусу Христу, поважані сестри, брати, сердечно вітаю вас на нашій програмі «Голос душі». Нехай ця передача передається для вас так само доброю аурою ласки Божої, дякуючи нашому заступнику цієї передачі, менавіта слузі Божому Едварду Войниловичу. І ми протягуємо ці передачі, але особливо хочу сьогодні звернутися до вас з такою радісною такою новиною, що серед нас присутнічає славутий, знакомитий кінорежисер, письменник, шановний Орлов Владимир Олександрович. Ми порозважаємо об самих першопочатках менавіта пошуку історії Едварда Войниловича, тих першовитоків Савичі, Бидгощ, Мінськ. Тому ці передачі будуть в декількох частках і заохочую вас, щоб ви справді послухали і тим самим, щоб ви збагачалися духовно, дякуючи цій особі, слузі Божому, Едварду Войниловичу, і дай Боже, щоб він був благословлений і святий. Тому сердечно вітаю вас, шановний сподар Владимир, на цій такій провізоричній, такій пляцовці, як сказати, хатній такій зустрічі. І, певно, радуємося, що ви дали згоду на ці зустрічі, бо ми разом розпочинали ті перші такі кроки пошуку, і все ви фіксували на відеостужку, бо завжди з вами був оператор, люди. І все це вельми цікаво. І скажіть так само, скільки кінофільмів вийшло і так далі. Тобто, щоб ми справді якби вернулися до чуть-чуть той пару десятків років минувщини, але це є криниця, яка бруїть свіжістю цієї історії і оживчої такої води, духовної води. Запрошую, шановний. Дякую. Владислав Владимирович, ви, як завжди, так з духовного такого погляду розглядаєте це. Я чоловік земний, такий діловий чоловік, професіонал, імкнуся завжди свою справу робити щиро, і наскільки Бог допомагає мені це робити, так завжди імкнуся свої справи, свої книги, ось свої фільми, так і робити. Але ви сказали, що ви почали з некого там года займатися, здається, з 2004-го, чи з 5-го ви почали займатися Войниловичем. Ведаєте, що Червоний костюл для мене був таким знаковим місцем, про яке я марив певно, з 6-го, чи 7-го, чи з 8-го класу. Чому? Ведаєте, я ведав, що у Червоному костюлі міститься кіностудія. І я вже марив з 8-го класу стати кінорежисером. Я глядел десятки, сотни фильмов. Некоторые из них были зроблены на кіностудії «Беларусьфільм». І коли я праз Мінськ проїжджав у Москву, а це було кожні 2-3 роки, то я завжди звертав увагу на вежі Червоного костюла. У мене була мара працювати на кіностудії. І коли я скончив школу, у Городню приїхала знімочна група фільму «Миколка Паровоз». Я, неяк так прибився до її, вони мене потім визвали у Мінськ, і я став працювати на кіностудії «Беларусьфільм». Коли «Беларусьфільм»
выехаў з Чырвонага касцёла, там атабарыўся наш дом кіно, і я ізноў быў прылучаны да гэтага Чырвонага касцёла, бо, здаецца, я гадоў 20 кіраваў у Саюзе кінематаграфістаў Беларусі секцыі тэлевізійнага кіно. Секцыя, конечно, мясцілася ў Чырвоным касцёле. Калі ўжо вернікам вярнулі святыню, Чырвоны касцёл, ён стаў працаваць ужо так, як было яму наканавана з моманту асвячэння, з моманту пабудовы. Неўзабаве мне патрэбілася дапамога ксёндза, бо я здымаў фільм, дзе ў мяне здымаліся 3 ксёндзы. І это артысты павінны былі быць, і мне патрэбен быў кансультант. І, канешне, кансультантам стаў ксёндз Уладыслаў Завальнюк, які дапамог мне кансультацыямі для старога ксёндза, кансультацыямі, як весці імшу, размаўляць з вернікамі новага ксёндза, ну а праезжага ксёндза я ўжо уламаў самога Завальнюка зняцца ў гэтай невялічкай ролі. Канешне, ён адмаўляўся ён, што ён не артыст, усё. Але ведаеце, калі рэжысёр ужо нечага хоча, выкруціцца ўжо немагчыма. Тым больш, што фамілія ў мяне, прозвішча маё Арлоў, і калі яшчэ і Арлоў кіпцюрамі прыхваціў ксёндза, то ксёндз прыехаў на здымку. У яго была вялікая сцэна з актрысай, дуэтная сцэна. Ён прыехаў як народны артыст з вывучаным тэкстам і бліскуча зрабіў такую службу над пахаваннем нашага героя нашага старога. І потым у размове пра веру, пра змену ў характарах людзей вялікая сцэна была, здаецца, старонкі 3 дыялога было. І ксёндз, як я ўжо казаў, як народны артыст прыехаў з вывучаным тэкстам. Вось тое, што звязвала мяне на пачатку з Чырвоным касцёлам. Ну, а потым, аднойчы, калі я завітаў да ксёндза, здаецца, па нейкай справе, ці то сваю новую кнігу якуюсь яму прынес, ці то ён патэлефанаваў мне, каб прэзентаваць мне сваю новую кнігу, пераклад, ці яшчэ я зараз не памятаю нагоду, з якой мы сустрэліся. Але калі я зайшоў да яго ў кабінет яго рабочы, ён паказаў мне на бюст, белы бюст чалавека, вельмі такога значнага, з вусамі, сур'ёзнага. Інтэлект адлюстраваўся, адбіўся на яго твары. І ксёндз сказаў: ось герой нашага першага фільма, мы павінны ім займацца. Гэта быў Эдвард Вайніловіч. Я аб ім нічога не ведаў. Як казаў нехта, хто такі, чаму не ведаю. І вось гэтага пачалося маё далучэнне да біяграфіі і, галоўнае, да спраў і да лёса гэтага чалавека. На студыі Чырвонага касцёла у яго статуце быў пункт такі, дзе быў дазвол здымаць, было права здымаць фільмы, друкаваць кнігі, артыкулы
і таксама здымаць фільмы. Вось тое, што мне было блізка. На студыі, якая называлася «Чырвоны касцёл», я зняў 6 фільмаў. Усе 6 фільмаў атрымалі у рэгістры Міністэрства культуры дазвол дэманстрацыі ў неабмежаваным часе і для усялякай аўдыторыі. І усе 6 фільмаў былі паказаны па каналах, па розных каналах беларускага тэлебачання. Больш таго, у праекце майстэрні Уладзіміра Бокуна для канала АНТ быў такі праект «Адваротны адлік», «Абратны адчёт». Я там таксама зняў фільм «Чырвоны касцёл. Трагедыі і тайны». Ужо такі 7-й фільм, які таксама, канешне ж, дэманстраваўся па канале АНТ. З гэтых 7 фільмаў 5 былі прэзентаваны на фестывалях розных. Это быў фестываль «Лесвіца», это быў фестываль «Магніфікат», і 5 фільмаў атрымалі там першы, другі і трэці прызы, нейкую пашану такую на гэтых міжнародных фестывалях. Вось кароткі агляд маёй прычаснасці да «Чырвонага касцёла» і, канешне, да біяграфіі Эдварда Вайніловіча. Але паколькі кіно гэта заўсёды крышачку дэтэктыў, таму я пачну з фінала. А фінал вось які. 10 красавіка 2016 года у Чырвоным касцёле адбылося вялікае набажэнства, на якое сабраліся прадстаўнікі усіх веравызнанняў, усіх вераванняў, усіх вер Беларусі. Усе былі. А нагода была такая, што Вайніловіч праз 5 год такіх захадаў, здымкаў, друку, запрашэння нейкіх дэлегацый з-за мяжы, вельмі прадстаўнічых такіх, яму было дадзена званне «Слуга Божий». Гэта, паўтараю, адбылося 10 красавіка 16 года. Ну, а цяпер ужо можна пачаць спачатку. І я думаю, Уладзіслаў Матвеевич, ксёндз, пачне размову, як у яго гэта ўсё адбылося. А я ўжо далучуся да яго расповеду ужо з тае пары, калі мы сталі здымаць фільмы. Але пачніце, што вас зачапіла у гэтым прозвішчы? Як, дарэчы, вы дазналіся да гэтага? Хачу, па-першае, падзякаваць, што дзякуючы гэтым 10годдзям, 20, там амаль 30 год, што вы прытрымалі для нас касцёл. Студія, фільм, касцёле, што вы там прысутнічалі, што гэты касцёл не стаў пустым, бо калі б быў пусты, ну, як сказаць, то задля непатрэбнасці маглі бы яго, было пакушэнняў ведь 7 на храм. Таксама сёння перажываем, молімся, каб святыня была вернута на хвалу Божую і вернікам для духоўнага станаўлення. І хочу тут добавіць, што запазнанне з Вайніловічам, дзякуючы святару грэка-каталіцкага веравызнання пасля рыма-каталіцкага Яну Матушевічу, які пахаваны на Кальварыі. Яго бібліятэка была вялізная, і ён мне падараваў кнігу «Спаміны Эдварда Вайніловіча». Это быў 92 год. І пасля 3 годзе ўжо, калі мы в храме, ўжо в касцёле, ўсё больш было і набажэнства і так далее. І калі выходзіла перадача ўжо ў 93 годзе, 11 верасня,
голас душы. В 94-м годзе якраз цяпер гэты маленькі юбілей. Да. Бо тады вось праз голас душы я звярнуўся, хто ведае пра Вайніловіча, адклікнулася раёўка, пані Вольга і так далее, настаўніца, пра якія мы будзем працягваць наступных нашых сустрэчах і перадачах. Таму вельмі дзякую вам за гэтую сустрэчу і, калі ласка, калі будзе магчымасць, прыбудзьце яшчэ хоць некалькі разоў, разоў 10. Я много не хачу. Як вы мяне схапілі на гэтыя рэжысёрскія і так далее, таму я вельмі запрашаю, каб мы так абагулілі гэтую справу, пра якую вы вось як канклюзію заканчэння сказалі, што, слава Богу, Эдвард Вайніловіч, слуга Божий, ён заслугоўвае памяці, павагі і ўшанавання. Шчырае дзякую вам, шановныя сёстры і браты. Няхай Божая ласка суправаджае вас, а апека Вайніловіча таксама трывае. Прыміце Божае благаслаўленне. Благаслаўленне Бога Всемагутнага, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас, вашыя сем'і і застанецца назаўсёды. Амен.